спрыяльныя умовы для знішчэння дыктатуры імклівы набліжаюцца. Гэта пачатак канца вялікай тыраніі. Я звяртаюся да ўсіх беларускіх вайскоўцаў, не удзельніючайце ва ўнутраным канфлікце расссиі. Гэта грамадзянская вайна нас не тычыцца. Для беларусаў важна другое набліжаецца час, калі перад вами паўстане выбар, выканаць злачынны загад ці прысягу, якую вы далі на вернасць беларусму народу. Мы маем на тэрыторыі беларусі, лізны рэзерв, які ўключае дзейных вайскоўцаў, вайскоўцаў запасу і простых грамадзян, якія га готовы дзейнічаць і вызваляць Беларусь ад дыктатуры і акупацыі. Нам будуць патрэбныя людзі для рашучых дзеянняў Рхтуйцеся для ўступу да атрадаў самаабароны Кы горад, кожны квартал, кожная вуліца будьце гатовыя для кантролю сваёй тэрыторыі і падтрымцы парадку. Вайскоўцы, рэзервісты, беларусы, чакаце нашага сігналу, Часць свабоды набліжаецца.